Прывітанне, сябры. Сёння паўсюль і на тэлебачанні, і ў сеціве натыкаюся на дзве літары ПП. Ну, вядома, па-руску гэта скарочанае правільнае пытанне, але па-беларуску трэба сказаць правільнае ці здаровае харчаванне. І аёечкі, колькі там пра гэта напісана. Адзін артыкул супярэчыць другому. Паўсюль вылічваецца пажыўнасць, тлустасць. Дарэчы, хто не ведае, што такое пажыўнасць, пажыўнасць – гэта пітацельнасць. І суадносна пітацельны – гэта пажыўны. Ну, а калі тлушч – гэта жыр, то тлустасць суадносна – гэта жырнасць. І ведаеце, гэтым спрэчкам няма краю, бясконцыя абсалютна размовы пра тое, што карысна для нашага арганізма, а што шкодзіць. У адным усё ж, відаць, гэтыя адмыслоўцы, спецыялісты сышліся, што трэба свой дзень зранку пачынаць са шклянкі вады нашча. Нашча – гэта па-беларуску натощак. Сябры, нікога не буду пераконваць, як лепей харчавацца. Але нагадаю, што нашыя продкі казалі, дзе харчы, там і тарчы. Да сустрэчы, сябры, усяго добрага.